Якое дзіўнае гэтае лета. То страшная спёка, то сапраўдныя ураганы з навадненнямі. Яшчэ нейкіх 20 гадоў таму надвор'е было больш прадказальнае і дакладна не было так горача. Але гэта не толькі ў нас. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык, а на Белсаце праграма «Глобальнае пытанне». І сёння мы пагаворым пра глобальныя змены клімату і ролю Беларусі і беларусаў у запавольванні прыроднай катастрофы. У фінскай Лапландыі, дзе афіцыйна жыве святы Мікалай, ён жа Санта-Клаус і калядны дзед, гэтым летам зафіксавалі тэмпературныя рэкорды да 35 градусаў Цельсія, і гэта за палярным колам. А ў Беларусі надвор'е бушавала ад чэрвеня. Ураганны вецер, які зрывае дахі і ломіць дрэвы, залевы і патопы ажно да разбурэння мастоў, гэты быў праз раку Менку. Паглядзіце, як на дрэва. Які паток ідзе на дрэва. І доўгая анамальная спёка каля плюс 35. Ці гэта ўжо не лічыцца аномалией? В моем детстве, в моей молодости такого не было. А самая оптимальная у нас была жара в свое время, 25-28 было очень комфортно. В связи с тем, что у нас большая влажность, конечно, переносится организм довольно-таки тяжело. Более жарко, мне кажется, стало. Лето более жаркое. Раньше как-то попрохладнее было, больше дождей было. Человек это сделал, это все человеческий фактор. Так погода же не от нас зависит, что она меняется или не меняется. Нам жарко. Конечно, тяжело, трудно ходить. Як не дзіўна, але надвор'е ўсё ж залежыць ад кожнага з нас, хай і ў рознай ступені. Сярэдняя тэмпература на планеце няўхільна ідзе ўгару ў выніку дзейнасці чалавека. Відбуваються зміни клімату. Адбываюцца змены клімату. Гэта значыць пацяпленне ў перыяд, калі гэта не адпавядае прыроднаму перыяду. Або, наадварот, халодныя і дажджлівыя тыдні і месяцы ў той час, калі мусіла быць высокая тэмпература. Пеки, холодні, дощові тижні і місяці. На жаль, у Беларусі глобальная праблема кліматычных зменаў пакуль не ўспрымаецца ўсур'ёз на ўсіх узроўнях, кажа Марыя Фалалеева, нават у Міністэрстве прыроды. Климат в Беларуси до сих пор рассматривается как тема экологическая, да? То есть экологическая, природоохранная, охрана вот какой-то абстрактной атмосферы, да? Вот. А во многих странах мира, включая даже не обязательно ведущие страны Европы, Америки, уже и страны нашего региона, допустим, Украина, климат и вся вот эта вот вообще проблематика, связанная с изменением климата, это проблема политическая и экономическая. Ад прымаразкаў, залеваў і спёкі гіне ўраджай на палях, разбураюцца будынкі, у буйных гарадах гіганцкія магутнасці энергіі марнуюцца на кандыцыянеры. І ўсё гэта грошы, грошы, грошы. І всі аграрії в один голос. Усе аграрыі ў адзін голас твердзяць, што змены клімату моцна адбіваюцца на вядзенне сельскай гаспадаркі. І я магу сказаць, як эколог, што гэта вельмі моцна ўплывае на прыродныя экасістэмы. Напрыклад, гэтую зімою значная частка жывёлінаў, якія мусілі заснуць і запасці ў спячку, не запалі ў спячку. Гэта вымотвае жывёлінаў, і яны гінуць. І самае страшнае, гінуць людзі. На пажарах, такіх як сёлета бушуюць у Канадзе, там зафіксавалі абсалютны рэкорд тэмпературы – 46 градусаў. Гараць лясы, гараць вёскі, а канадскі ўрад папярэджвае, што хвалі спёкі яшчэ будуць вяртацца. Гінуць людзі і ад цеплавога ўдару. У Злучаных Штатах, напрыклад, сёлета арганізоўваюць адмысловыя цэнтры ахалоджвання, каб людзі маглі схавацца ад сквару. Глобальныя змены клімату, выкліканыя дзейнасцю чалавека, гэта навукова прызнаны факт, пацверджаны назіраннямі і метэаралагічнымі вымярэннямі. І цяпер гэты факт зрабіўся відавочным амаль усім. Саме людська діяльність. Менавіта чалавечая дзейнасць непасрэдна ўплывае і ў індустрыйную, і ў постіндустрыйную эпоху на змены клімату. Прямо впливає на ці зміни клімату. Калі казаць зусім проста, здабываючы і спальваючы вугаль, нафту і газ, чалавек за некалькі стагоддзяў вызваліў у атмасферу столькі вугляроду, колькі ў жывой прыродзе збіралася з паветра за сотні мільёнаў гадоў. СО2 і метан – гэта парніковыя газы. Яны паглынаюць сонечнае святло. У выніку ніжнія слаі атмасферы награваюцца. Тэмпература ў сярэднім па планеце расце, растаюць векавыя ільды, расце і аб'ём ападкаў. Глобальныя змены клімату і агульнае падвышэнне сярэдняй тэмпературы на зямлі выклікалі працэсы, якія толькі пагаршаюць парніковы эфект. Растае спрадвечная мерзлата за палярным колам і вызваляе ў атмасферу гіганцкія аб'ёмы прыроднага газу, метану.
перагрываюцца і паміраюць каралавыя рыфы ў акіянах і перастаюць паглынаць з атмасферы вуглякіслы газ. А ў нас у Беларусі сохне лес. У такіх умовах беларускія лясы патрабуюць дадатковага апекавання, але ўсё наадварот. 4 гады таму адбыліся змены ў лясным кодексе. Правілы высякання значна спрасцілі, зялёныя зоны зменшылі. По-правильному тут должна пройти рубка ухода. Убираются мешающие слабые ветхие древостои, остаются лучшее, ровное, где-то расстояние 2 метра. Так, вот это вот, чтобы лет через 50 здесь был красивый, ровный, хороший лес. І цяпер беларусы заўважаюць, што лес сталі высякаць нашмат хутчэй, бо для дзяржавы дрэва – гэта крыніца валюты. Хоць Беларусь у 2015 годзе падпісвала парыжскае пагадненне, дамову ў межах рамкавай канвенцыі ААН аб зменах клімату, якая стымулюе зніжэнне ўзроўню вуглякіслага газу ў атмасферы. Кожна країна взяла на себе зобов'язання. Кожная краіна ўзяла на сябе абавязальніцтвы зменшыць выкіды рэчываў, якія выклікаюць змены клімату. Абавязальніцтвы развіваць альтэрнатыўную, аднаўляльную энергетыку, не звязаную з выкарыстаннем выкапнёвага паліва. Кожная краіна ўзяла абавязальніцтвы пабольшыць колькасць зялёных масіваў. Беларусь актыўная удзельніца гэтых абавязальніцтваў. Фармальна. Праблемы з рэалізацыяй. Основные мероприятия должны были быть реализованы в 2018 году, потом в прошлом году официально срок реализации мероприятий продлился до 2022 года. І самі абавязальніцтвы добраахвотныя выглядаюць так: скараціць выкід парніковых газаў на 28%, але ў параўнанні з 90-м годам мінулага стагоддзя атрымліваецца пэўнае махлярства. Фактически все постсоветские страны в сравнении с 90-м годом оказались более-менее одинаковой позиции. Просто в 90-х годах, когда еще существовал Советский Союз, выбросы парниковых газов и, в общем-то, остальных другие выбросы от промышленности были очень большие. Поэтому фактически все вот эти вот цифры, минус 28%, минус 30%, они для нас по-прежнему означают рост выбросов парниковых газов. Таму у кліматычным рэйтынгу, які штогод складае недзяржаўная арганізацыя German Watch, пазіцыя Беларусі за апошнія гады ўпала з 18-га месца на 36-е. Бо пакуль мы спалі ў шапку, дзяржавы ўсяго свету, асабліва нашыя еўрапейскія суседзі, дзейнічалі і паскараліся. Даже вот на машине. Можно к рынку пройтись, а надо именно задницу подвести. Зачем меньше ездить? Можно больше ездить, просто на электроавтомобиле пересесть. Но это, опять же, зависит все не от самого человека, а то, что вокруг него. Если у нас глобальное потепление и его трудно остановить, то надо хотя бы не вырубать леса. І нават Астравецкая АЭС, якая часткова заменіць расійскі газ на расійскі уран, не зробіць кліматычнага прарыву для Беларусі, тлумачыць экспертка. Основное, пожалуй, событие ключевое в области климатической политики для нашего региона и для, может быть, даже для всего мира, это, конечно, принятие Европейского зеленого курса, который сейчас очень сильно вообще изменит весь ландшафт и торговли, и безуглеродного развития. И одно из положений Европейского зеленого курса – это интернационализация, потому что невозможно достичь целей климатических как в одиночку. Еўрапейскі зялёны курс – гэта 2 гады таму прыняты еўразвязам план да 2050 года перайсці да кліматычна-нейтральнай Еўропы. То бок, каб гаспадарка была устойлівая і каб расла якасць жыцця, а не аб'ёмы парніковых выкідаў. Інвестыцыі ў экалагічна чыстыя тэхналогіі пойдуць ва ўсіх галінах дзейнасці, а на тавары, створаныя не кліматычна-нейтральна, будуць дадатковыя мыты і падаткі. Еўрапейскі зялёны курс мае стварыць з еўразвязу глобальнага лідера ў супрацьстаянні зменам клімату. Але датычыць ён будзе і суседніх дзяржаваў у гандлі, і ў праграмах дапамогі, і ў інвестыцыях. У тым ліку праз праграму «Усходняе партнёрства». У папярэдніх выпусках глобальнага пытання мы распавядалі, як рэжым Лукашэнкі прыпыніў свой удзел у гэтай праграме. А Еўразвяз сказаў, усходняе партнёрства – гэта супраца з беларускім народам, а не з Лукашэнкам. Таму яна працягнецца ў новым, больш дэмакратычным фармаце. З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на Белсаце. Абмяркуем глобальнае пытанне.